псіхоз, дэпрэсія, трывожныя разлады. Гэта ўсё рэчы, якія раней ці пазней у большай ці меншай ступені напаткаюць кожнага чалавека, які доўга знаходзіцца ў адзіночцы. Там твая фантазія і твой аналітычны розум, яны дапамагаюць цябе жыць у гэтым свеце, то гэта у адзіночным зняволенні яны робяцца чымсьці кшталту аўтаімуннага захворвання. Реально у людзей вельмі моцна пад'язджае дах, а адміністрацыя насамрэч нічога з гэтым не робіць. Пачыналі ламаць сябе, біліся галавой аб сцену, біліся галавой аб дзверы. Прывітанне ўсім. Мяне завуць Мікола Дзідок, блогер, палітычны аналітык, пісьменнік. З 2003 года я удзельнічаю ў палітычным жыцці краіны, і за гэта быў двойчы зняволены. Першы раз з 10 па 15 год і другі раз з 20 па 25. Атрымалася, што амаль 10 год свайго жыцця я правёў за кратамі. Сёння па просьбе арганізацыі «Прававая ініцыятыва» я раскажу вам пра такую рэч, як адзіночнае зняволенне, падзялюся ўласным досведам, падзялюся гістарычнымі прыкладамі і распавяду, наколькі магчыма, падрабязна, наколькі дазваляе мой багаж ведаў аб тым, як яно ўплывае на псіхіку чалавека. І, што самае галоўнае, напрыканцы я раскажу, як можна з гэтым спраўляцца і як можна перамагаць, нават знаходзячыся ў бесчалавечнай карнай сістэме. Мой досвед адзіночнага зняволення прыходзіцца на абодва тэрміны. Падчас свайго першага турэмнага тэрміна з 10 па 15 год я агулам правёў 1,5 гады ў адзіночным зняволенні. Падчас гэтага тэрміна, калі я быў арыштаваны ў 2020 годзе, я правёў у адзіночным зняволенні сумарна 3 гады. А калі ж лічыць агулам разам са штрафным ізалятарам, то усяго з 10 год свайго зняволення 4,5 гады я правёў у адзіночнай камеры. Я лічу, гэта даволі сур'ёзны быў досвед у маім жыцці, які моцна на мяне паўплываў, на маё станаўленне як асобы, на стан маёй псіхікі, мусіць, і яшчэ паўплывае на далейшае маё жыццё. У які бок лепшы ці горшы, пакуль што незразумела. Чаму я быў змешчаны ў адзіночнае зняволенне? Па-першае, канешне, гэта штрафны ізалятар. Ужо досыць шмат расказвалі нашыя СМІ і праваабаронцы пра тое, што такое шыза, чаму туды змяшчаюць вязняў і чаму туды змяшчаюць менавіта палітычных. Таму паўтарацца я не буду. Гэта відавочна, што перыядычнае пакаранне штрафным ізалятарам яны проста стараюцца ў якасці фона для адбывання пакарання, каб ты ніколі не адчуваў сябе ў бяспецы, у супакоі, у камфорце. Таму цябе будуць перыядычна час ад часу, як кажуць зэкі, акунаць в кічу. Бок ты будзеш ездзіць у штрафны ізалятар, наколькі гэта будзе адбывацца часта, гэта залежыць ужо ад адміністрацыі і ад цікаўнасці да цябе спецслужбаў. Штрафны ізалятар на сённяшні дзень гэта амаль заўсёды адзіночка. Канешне, у мяне былі моманты, эпізоды, калі я сядзеў з іншымі зэкамі ў штрафным ізалятары, але гэта як у першы і гэтак і другі тэрмін было вельмі нечаста. У адзіночку мяне змяшчалі пераважна для таго, каб я не аказваў ніякага ўплыву на ўсіх іншых вязняў. То бок, падчас другога тэрміну мне давялося дазнацца па шэрагу ускосных прычынаў, дзесьці менты прагаварыліся, дзесьці я штосьці пачуў, што па паперах ДВП, Дэпартамента выканання пакаранняў, я праходжу як нейкі ачмурэнны лідар, агітатар, які можа арыштантаў загітаваць, не ведаю, анархізм, рэвалюцыю, ўсё на свеце, таму мяне трэба максімальна ізаляваць. І таму у мяне быў выбар альбо сядзець з людзьмі, мякка кажучы, нізкіх маральных якасцяў, з якімі побач ніхто не захацеў бы сядзець, тых, каго ўжо павыганялі з усіх іншых камер, з атрадаў, адусюль, з кім не хочуць сядзець нават крымінальнікі, альбо сядзець з гэтымі людзьмі, альбо знаходзіцца ў адзіночцы. То бок адзіночку сабе у некаторых сітуацыях трэба яшчэ выбіць, трэба яшчэ пераканаць адміністрацыю, што цябе мусяць пасадзіць у адзіночку. І, канешне, ўсё ж такі я абраў адзіночку, таму што яна, прынамсі, давала мне час на працу над сабой, інтэлектуальную, духоўную, тым ліку і фізічную. Па заканадаўству Беларусі прававымі падставамі для змяшчэння ў адзіночную камеру з'яўляецца, па-першае, рашэнне пракурора. Па ім могуць цябе змясціць на паўгады у адзіночную камеру. І другое, гэта змяшчэнне на так званае безапаснае месца.
Змяшаюць па пастанаўленні пракурора каго зноў жа тых, хто можа альбо прадстаўляе сабой небяспеку для іншых вязняў, то бок схільныя да агрэсіі, да боек, да чагось такога. І іх як бы лічыцца трэба ізаляваць. На бяспечнае месца на БМ так званыя патрапляюць ужо па рашэнні ад самой адміністрацыі, для гэтага рашэння пракурора не трэба. Туды саджаюць вязняў, звычайна тых вязняў, з якімі не хочуць знаходзіцца побач іншыя вязні. То бок гэта альбо людзі, з якімі немажліва ўжыцца, альбо ментальна хворыя, альбо такія, скажем так, псіхапаты, якія ўвесь час хлусяць, якія нават для таксічнага, агрэсіўнага турэмнага калектыву, нават для яго яны занадта таксічныя. Звычайна гэта людзі, якія ўжо змянілі некалькі камер, і з імі іх ужо выштархалі з кожнай, і альбо ў іх была бойка, і менты, каб ад грэха падалей саджаюць іх у адзіночку, альбо гэта асуджаныя за пэўныя злачынствы сексуальнага характару. Педафілы, гвалтаўнікі, з імі таксама вязні, як правіла, сядзець не хочуць, і яны, пазбягаючы траўмаў, боек, просяцца самі на адзіночку, ну і адміністрацыя ў ім гэтым не пераважае, таму што ім не патрэбна ніякае надзвычайнае здарэнне ў турме, чыясьці смерць. Адзіночная камера, у прынцыпе, ва ўсіх турмах больш-менш падобная адна на другую. У гарадзенскай турме, дзе я правёў большую частку свайго тэрміна, адзіночныя камеры адзначаюцца, па-першае, тым, што большасць з іх знаходзіцца ў вуглавых памяшканнях. Вялізная колькасць з іх знаходзіцца ў падвалах ці паўпадвалах. І ўсе яны, гэта такая прама адзнака гарадзенскай турмы, они ўсе вельмі-вельмі маленькія. Прыблізна паўгады я правёў у камеры. У гарадзенскай крытай такая завядзёнка, што цябе кідаюць з камеры ў камеру, цябе не даюць засядзецца на адным месцы, а чаму так адбываецца, мы яшчэ пагаворым далей. І я прасядзеў у камеры нумер 8-2, якая была памерам 210 на 140 сантиметраў. Уявіце, што з гэтай плошчы яшчэ частка занятая нарай, частка адкідным столікам, вось такім, як у плацкартных вагонах, частка туалета, долбаном, як кажуць зэкі, то бок гэта проста пастамент прыблізна сантиметраў 40 вышынёй, і в яго вманціраваны унітаз. Умывальніка там не было, кранік звісаў непасрэдна ва ўнітаз. І атрымоўваецца, што на свабоднай прасторы на пятачку у гэтай камеры можна было пакласці 4-6 аркушаў А4. То бок гэта не давала мажлівасці ані пахадзіць, ані паўнавартасна пазаймацца спортам, хаця я вынаходзіў нейкія сродкі. Карацей, такая атмасфера, тебе даецца толькі 1 гадзіна прагулкі на дзень, і, конечно, такая атмасфера вельмі моцна цісне на псіхіку, цісне на зрок. Аб чым, зноў жа, мы яшчэ пагаворым далей. Канешне, ўжыванне адзіночнага зняволення для барацьбы з палітвязнямі гэта не выключна беларуская прыдумка. Прама зараз, у нашыя дні, пад Плаза Венесуэла у горадзе Каракас, гэта ў самым цэнтры Каракаса, знаходзіцца турма венесуэльскага КДБ, якое называецца Себін. Там у падвале знаходзіцца вялізная турма з адзіночнымі камерамі для праціўнікаў рэжыма Мадура, называецца Лотумбо, то бок падзямелле. Яна вядомая вельмі кепскімі умовамі ўтрымання. Там, таксама як і ў гарадзенскай крытай, закратаваныя дзверы, але пры гэтым там нават няма вокнаў. Камера знутры пафарбаваная ў белы колер, і там увесь час гарыць свет. То бок вязень, знаходзячыся там, адчувае, ён згубляецца ў часе, ён губляецца ў прасторы, і што вельмі кепска адбіваецца на ягоным маральным стане. У адзіночных камерах праводзілі час вельмі многія выбітныя рэвалюцыянеры і грамадска-палітычныя дзеячы 20-го стагоддзя. Год у адзіночцы адсядзеў змагар за незалежнасць Індыі Шрі Аўрабінда. 2 гады правёў у адзіночцы Хасе Мухіка. Прытом ягонай адзіночкай была яма для паення каней, у якую яго перыядычна апускалі, і дзе, як ён сам іранізуе, ягонымі адзінымі суседзямі былі мурашы. З 26 год свайго зняволення
6 год Нельсан Мандела правёў у адзіночцы. Яго туды змяшчалі перыядычна. А кіраўнік нямецкай камуністычнай партыі Эрнст Тельман правёў 18 год у адзіночным зняволенні перад тым, як у 1944 годзе быў расстраляны ў канцлагеры Бухенвальд. Аднак ёсць і больш блізкія да нас прыклады. Змагары за Беларусь Мікола Статкевіч, Мікола Аўтуховіч ужо на сённяшні дзень правялі ў адзіночнай камеры больш чым 4 гады. Вельмі цікавая асоба Александр Логінаў. Гэта беларускі крымінальны аўтарытэт, які ў 1998 годзе у клубе «Макс Шоу» падстраліў асабістага сябра Лукашенка, былога трэнера хакейнай зборнай Беларусі Міхаіла Захарова. Рэжым не мог яму, канешне, не адпомсціць за такі дзёрзкі ўчынак, і гэты чалавек на сённяшні дзень ужо 16 год знаходзіцца ў адзіночнай камеры, больш за 5 разоў раскручаны па 411 артыкуле, бо асноўны яго тэрмін даўно ўжо скончыўся. І мне даводзілася з гэтым чалавекам лавіцца на гарадзенскай крытай, размаўляць ім, стасавацца. І, канешне, я пабачыў тое, што хаця збольшага гэты чалавек захаваў здаровы глузд, розум, волю да супраціву, інтэлект, але пры ўсім пры гэтым, канешне, такое доўгае адзіночнае зняволенне ўсё роўна адбілася на ягонай псіхіцы. Што адчувае вязень падчас адзіночнага зняволення? Канешне, чалавек гэта істота сацыяльная, і няма для яго нічога больш ненатуральнага, чым працяглае знаходжанне ў ізаляцыі. Параноя, псіхоз, дэпрэсія, трывожныя разлады – гэта ўсё рэчы, якія раней ці пазней у большай ці меншай ступені напаткаюць кожнага чалавека, які доўга знаходзіцца ў адзіночцы. Цікава, што ў амерыканскай псіхіятрычнай навуцы існуе нават такі тэрмін, як SHU syndrome. SHU – гэта абрэвіатура ад Secure Housing Unit. Адзіночка па-ангельску ў амерыканскай турэмнай традыцыі. Гэта афіцыйна прызнаны псіхіятрамі сіндром. Амерыканскі даследчык Стюарт Грасіан з універсітэта Нью-Йорка у сваёй працы «Psychotic Effects of Solitary Confinement» даказаў, што доўгае знаходжанне ў сітуацыі сацыяльнай ізаляцыі, сэнсарнай дэпрывацыі, то бок, калі твае органы пачуццяў не адчуваюць ніякіх новых, свежых, нязвычных гукаў, карцінак, адчуванняў, ты ўвесь час вакол цябе месяц за месяцам, года за годам адно і тое ж. У такім стане у чалавека адбываюцца фізіялагічныя змены у мозгу. То бок не проста на ўзроўні мыслення, думак ці псіхіцы, а гэта змены арганічнага характару. І калі рабілі электраэнцэфалаграму вязням, якія доўга знаходзяцца ў адзіночным зняволенні, цікава, што актываваліся тыя самыя зоны мозгу ў іх, якія актывуюцца пры працяглым галаданні. То бок адбываецца фізічнае, і, як далей было высветлена, адбываецца фізічнае сцісканне тых зонаў мозгу, якія адказныя за памяць. Акрамя таго, быў праведзены эфект. Некалькі пацукоў на месяц змесцілі ў стан аналагічны чалавечаму, у сітуацыю аналагічную чалавечаму адзіночнаму зняволенню. І пасля месяца у такой сітуацыі высветлілася, што колькасць нейронаў у іхніх мазгах паменшылася на 20%. Канешне, такі стан дае свой адбітак і на непасрэдных паводзінах вязняў, і самае частае, што можна сустрэць, гэта спробы суіцыду і членашкодніцтва. Я, калі сядзеў у адзіночцы, мне не адзін і не два вязні паведамлялі аб тым, што яны хочуць здзейсніць суіцыд. І колькасць такіх спробаў там ідзе на дзесяткі. Менавіта для таго адміністрацыя усталявала відэакамеры ў кожнай хаце для таго, каб адсочваць гэтыя спробы суіцыду. Таксама яны займаюцца рэгулярна членашкодніцтвам. Самае простае, яны, вязні, якія доўга ў адзіночцы, яны пачынаюць скрываць сабе вены. Скрываць вены, рэзаць жывот. Канешне, гэта звычайна не пераследуе, не мае сваёй мэтай забіць сябе. Я думаю, што гэта хутчэй следства сэнсарнай дэпрывацыі і жаданне прыцягнуць да сябе ўвагу, жаданне быць пашкадаваным і жаданне атрымаць нейкае чалавечае спачуванне пасля
у стане просто, калі побач з табой няма ніякай жывой істоты. Чаго толькі я асабіста не назіраў, ну, не асабіста, а калі сядзеў праз сценку ад гэтых людзей, чутнасць досыць добрая. Самае частае, што пачынаюць рабіць зэкі, гэта размаўляць самі з сабой, размаўляць услых. Ну, тое самае нават рабіў і я час ад часу. Конечно, не вёў з сабой дыялогі, то бок са сваім альтер-эго, а хутчэй проста прагаворваў услых тыя думкі, якія былі ў мяне ў галаве. Цікава, што сам не заўважаеш, як пачынаеш гэта рабіць, і пачынаецца гэта па маіх прыкідках на 4-5 месяц знаходжання ў адзіночцы. Дарэчы, і сам Хосе Мухіка, я забыўся сказаць, што гэта быў адзін з лідараў рэвалюцыйнай арганізацыі Тупамарас, якая дзейнічала ў Перу ў 70-е, 60-е годы, змагаючыся супраць ваеннай хунты. І ён агулам правёў у зняволенні 14 год і кажа, што ад звычкі размаўляць з самім сабой яго адвучылі толькі смартфоны. Але размаўляць з самім сабой гэта досыць бескрыўдная такая звычка. Я сустракаў сітуацыі, калі вязні пачыналі, ну, самае простае гэта ламаць камеру. То бок ламаць абсталяванне, краны, краты, ўсё, што паддаецца паломцы. Пачыналі ламаць сябе, біліся галавой аб сцену, біліся галавой аб дзверы. Канешне, адміністрацыя стараецца па мажлівасці такіх эксцэсаў не дапускаць. Да прыкладу, яны могуць зваць псіхолага, аператыўніка, выпрошваць, каб ім давалі цыгарэты. Звычайна ім кідаюць, вось, як сабакі костку гэтую цыгарету. Ён там на некаторы час вязень, які да таго буйстваў, ён пачынае супакойвацца. Кідаць ім там цыгарету ці пакуначак табакі. Вось. І гэта таксама яшчэ досыць бескрыўдна. Яны пачынаюць нагамі выбіваць дзверы, пачынаюць гадзінамі раўсці всякую неадэкватную фігню. Бывае такое, што нейкі абсалютна незначная заўвага з боку там вертухая ці з боку кагось з адміністрацыі, альбо сварка з вязнем, які сядзіць праз сценку, правакуе проста нечаканыя неадпавядальныя сітуацыі, асіметрычныя, скажем так, выбухі агрэсіі, калі пачынае раўці, ўсё ламаць, біць нагамі ў дзверы без бачнай прычыны. Хтосьці пачынае хадзіць па камеры голы, мастурбіраваць, все гэта бачна на камеру. Ну, карацей, рэальна у людзей вельмі моцна пад'язджае дах, а адміністрацыя насамрэч нічога з гэтым не робіць. Проста калі чалавек ужо пачынае буйстваць, штосьці ламаць ці абражаць кагось з ментоў, все, што яны могуць зрабіць, гэта зайсці ў камеру, закруціць яму ласты, даць дубінала і пасадзіць адразу ў шыза. Ну, то бок у тую самую адзіночку, толькі яшчэ на горшыя умовы. Звычайна ніхто не выклікае, ну, у грамадзянскай крытай, прынамсі, такой рэчы, як нармальная паўнавартасная псіхалагічная дапамога, яе абсалютна не існуе. У лепшым выпадку, як я ўжо сказаў, могуць падкінуць гэтаму вязню мутку гарбаты, мутку табакі альбо пару цыгарэт. То бок галоўны экзістэнцыяльны такі нюанс адзіночнага зняволення, то што псіхіка чалавека пачынае працаваць супраць яго. Калі ў звычайных натуральных умовах для чалавека тваё уяўленне, там твая фантазія і твой аналітычны розум, яны дапамагаюць цябе жыць у гэтым свеце, падтрымліваюць цябе ў штодзённай дзейнасці, дапамагаюць займацца творчасці, то гэта у адзіночным зняволенні яны робяцца чымсьці кшталту аўтаімуннага захворвання. То бок гэтыя твае прылады, інструменты псіхікі пачынаюць атакаваць самога сябе. Тваё уяўленне пераўтвараецца ў навязлівыя думкі, у страшныя фантазіі, у начныя кашмарныя сны. Тваё аналітычнае мысленне, твой аналітычны апарат пачынае замест таго, каб дапамагаць табе адэкватна аналізаваць навакольную абстаноўку, паколькі аналізаваць нечага, ты ў сэнсарнай дэпрывацыі, нічога не адбываецца месяц за месяцам, твой аналітычны апарат пачынае разганяць твою трывожнасць і тваю параною. Я недарма згадаў перад гэтым параною, бо гэта якраз тая рэч, якая даводзіць вязняў больш за ўсё. Я сам асабіста назіраў, як у вязняў развіваецца страшнае параноідальнае мысленне і манія пераследу. І тут трэба дадаць, што адміністрацыя, калі ў іх ёсць наконт нейкага канкрэтнага адзіночніка мэта яго даціснуць і
сапсаваць ему псіхіку канчаткова, яны вельмі удала ўмеюць гэта рабіць, бо яны выдатна ведаюць гэтую асаблівасць чалавека на адзіночцы, што ён доўга сядзіць, і ён ужо не можа тое, што адбываецца вакол яго, адэкватна ацэньваць. Самы просты прыклад, я частку прыкладаў беру жыцця, частку прыкладаў з таго, што можа тэарэтычна адбыцца. Проста мент можа падысці паблізу ад вашага, ціхонечка падысці, так, каб яго было не чуваць, паблізасцю да вашай дзверы, і пачаць ціхонечка грукаць у двері, вось так, тук, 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 і вы не будете разумець, адкуль ідзе гэты гук, і чалавека, для звычайнага здаровага чалавека, вы просто не звернеце на увагу на это, правда? А чалавека, які доўгі сядзіць у адзіночцы, ён можа падумаць все, што заўгодна. Ён можа падумаць, што за ім зараз прыйдуць, што ён з'язджае з глузду, вар'яцее, што у яго галюцынацыі, і з-за гэтага ён можа паверыць, што ён ужо на сённяшні дзень вар'ят, і з усімі наступствамі, якія з гэтага выцікаюць. Ведаю шмат прыкладаў, калі вязні пры малейшым зруху ў рэжыме, у паводзінах ментом, ім адразу пачыналася казацца, што іх хочуць атруціць. Это адна з самых частых параноідальных думак у вязняў, якія сядзяць на адзіночцы. Некаторыя адмаўляюцца ад ежы, некаторыя ідуць патроху, яны ўвесь час думаюць, што іх хочуць атруціць. Даставернасці гэтай думцы дадае тое, што ў гарадзенскай крытай людзі рэальна часта паміраюць на адзіночках пры не зусім зразумелых абставінах, і это, канешне, разыходзіцца чуткамі па турме, і яшчэ больш стымулюе вязняў баяцца атручвання. Раскажу выпадак з майго ўласнага жыцця. Аднойчы я выйшаў на прагулку, а ребята, якія сядзелі злева і справа ад мяне, не павыходзілі. Я вяртаюся, і мне адразу маякуюць у сцену хлопцы, падцягваюць на панараму, гэта туалет з пампаванай вадой, кажуць: слухай, Мікола, тут пакуль цябе не было, мы чулі ў твою камеру заходзіў мент і штось там рабіў прыблізна паўхвіліны. Я такой думаю: окей, і што такое? Яны такія: не ведаем, што он рабіў там, просто он там патаптаўся паўхвіліны, потым выйшаў. Я кажу: вы ўпэўнены, што гэта быў мент? Яны кажуць: так, упэўнены, вось мы падглядвалі ў кармушку, там мільгатнула ментоўская форма. І другі кажа тое самае. І разумееце, што мне ў гэтай сітуацыі думаць, так? Можна, калі даць волю свайму уяўленню, можна нафантазаваць усё, што заўгодна, але дзякуй Богу, я не стаў гэтую параную разганяць, мне пашчасціла, тады быў нармальны кантралёр на прадоле, свой чувак, я з ім паразмаўляў, і, хаця ў мяне ўжо пачала крышачку разганяцца параноя, бо сітуацыя абсалютна незразумела, што он там паставіў: жучок, камеру, не ведаю, пасыпаў спорамі сібірскай язвы маю тумбачку ці яшчэ нешта. То бок ніякіх уяўных прызнакаў змену ў камеры я не заўважыў, але што гэта, можа, штосьці падкіну. То бок можна, зноў жа паўтаруся, што тут у штодзённым жыцці вы нават не заўважыце нічога такога, гэта не прыцягне вашу ўвагу. А калі ты стане абсалютнай адсутнасці будзе-якіх падзеяў і візуальных і сэнсарных стымулаў, гэта выклікае, канешне, у людзей страшную параною. Але я падцягну мента, які быў на прадоле, і ён сказаў, што заходзілі фатаграфаваць мой ваконны праём, бо будуць ставіць новую шыбу аконную. Вось так все аказалася проста. Але насамрэч метадаў разагнаць у вязня параною вялікая колькасць, яны імі лёгка карыстаюцца. Можна проста падысці і сказаць: слушай там, Иванов, а что там у тебя со свиданием? А ты ведаешь, что на крытой споткание положено один раз на год, а оно у тебя недавно было. Ты кажешь: год тому у меня было споткание, а что? Он скажет: а не, ничего, закрывает глазок и сыходит. И просто ты застаешься в неведении, і у вязня з'яўляюцца проста самыя дурныя, шалёныя думкі. А вдруг раптам хтосьці з ягоных родных памёр, і яму хочуць даць пазатэрміновае спатканне. А раптам яго хочуць пазбавіць спаткання. І все, проста вязень губляе пакой на дні, а часам і на тыдні. Яшчэ вельмі добра працуе для разганяння параноі такая рэч і практыкуецца на гарадзенскай крытай. Як я ўжо сказаў, табе не даюць засіжвацца на адной той жа адзіночцы, калі, канешне, ты не ментоўская сука, у якой там все добра ўцёрта з адміністрацыі. І могуць проста сказаць, адкрыць глазок, сказаць: собирайся с вещами.
ты думаешь, блин, пераезд у іншую хату, это сам по сабе стрэс, то бок заўсёды стрэс, непрыемнае адчуванне такіх пераменаў, бо ў турме ты заўсёды чакаеш пераменаў толькі да горша. Все, ты сабраў все свае пажыткі, там прыбраўся, падумаў 5 раз, ці не забыў ты штосьці, скачтаў гэтую вату і сядзіш ці ляжыш на голай нары, і так гадзіну, другую, трэцюю, лежыш, цябе ўсё не пакідае адчуванне, што вось, штосьці мусіць адбыцца, што, а куды я іду, а тут открываецца, хто скажа праз 5 ці 6 гадзін. А все, уже не пойдешь никуда, отбой. И ты раскручиваешься обратно и думаешь, что это было увогуле. А можно так зрабіць некалькі разоў на дзень і некалькі разоў на тыдзень. І са мной такім чынам рабілі. То бок все это робіцца для злому псіхікі чалавека, бо менты цудоўна адчуваюць, што ты ў адзіночцы, ты знаходзішся ў ваўразлівым стане. Таму, я думаю, зразумела, чаму многія з экспертаў ААН лічаць адзіночнае зняволенне адной з формаў катаванняў. Згодна з United Nations Standard Minimum Rules of the Treatment of Prisoners, спадзяюся, правильно прамовіў назву, якія былі прыняты ў 2015 годзе, прапісана, што не пажадана утрымліваць вязня ў адзіночцы больш, чым 15 сутак. А ў шэрагу штатаў ЗША адзіночнае зняволенне заканадаўча абмежаванае максімум 15-20 днямі. І, дарэчы, як высветлілі многія як было высветлена даследаваннямі, зноў жа, амерыканскіх даследчыкаў, адзіночнае зняволенне не выконвае стрымліваючых функцый. У вязняў, якія пабывалі працяглы тэрмін у адзіночцы, працэнт рэцыдыву нават вышэйшы, чым у тых, хто ў ёй не быў. Ну а зараз аб тым, як перанесці адзіночку і каму, якім катэгорыям вязняў яе перанесці прасцей за ўсё. Канешне, найперш гэтыя людзі, якія жывуць інтэлектуальным жыццём. То бок, калі ў цябе ёсць увесь час чым заняць свой мозг, калі ты зрабіў сабе рэжым дня і вымагаеш ад сябе штодзённых інтэлектуальных высілкаў, будь то чытанне, разгадванне крыжаванак, вучоба, рашэнне любых там матэматычных, любых іншых задач, нават галаваломак, напісанне лістоў, напісанне нейкіх артыкулаў, запісванне сваіх думак на паперу, хоць зразумела, ў сённяшніх умовах не атрымаецца ўсё гэта вынесці на свабоду. Усё гэта, тым не менш, рэальна дапамагае заняць час з карысцю і не зламацца пад уплывам абставінаў. І гэта паспрыяе таму, што ваш мозг, як у тых пацукоў у эксперыменце, не сціснецца на 20%. Канешне, гэтым трэба абавязкова займацца, і па маіх назіраннях менавіта тыя вязні, якія не здольныя нейкім чынам заняць свой мозг, жыць інтэлектуальным жыццём, яны якраз такі і пакутуюць у адзіночках найболей і дэградуюць як хутчэй. Другая частка – гэта, безумоўна, вернікі, то бок людзі, якія жывуць таксама і духоўным жыццём, бачаць у сваіх пакутах нейкі духоўны сэнс, бачаць іх служэнне, натхняюцца прыкладам Ісуса Хрыста, пакутнікаў, праведнікаў. Яны разумеюць, што, ў прынцыпе, іхнія пакуты – гэта далёка не самае горшае, што можа перажыць чалавек. Яны напаўняюць сваё жыццё таксама духоўнымі практыкамі абавязковымі, якія рэальна дапамагаюць прысцягнуць сябе, сваю душу, сваё ўяўленне да чагось нашмат большага, чым ты. То бок гэта Бог, для кагось царква і сусветная супольнасць вернікаў. Я за сябе магу сказаць, што я, як хрысціянін, канешне, я маліўся двойчы на дзень у адзіночнай камеры, і не толькі ў адзіночнай камеры, стараўся быць, наколькі гэта мажліва, на маім узроўні ў кантакце з Богам, і заўсёды стараўся памятаць пра Ісуса Хрыста, пра ягоны прыклад. І гэта, канешне, мяне вельмі моцна ратавала, у мяне была Біблія, нават у сённяшніх абкарнаных бібліятэках укрытых, Біблія ёсць практычна ў кожнай бібліятэцы, і прыдбаць яе можна без асаблівых цяжкасцяў. Таму чытанне яе, канешне, вельмі моцна ратавала, дапамагала суцяшаць трывогу і бачыць у сваіх пакутах усё ж такі большы сэнс, чым проста палітычныя дзеянні. Ну і трэцяя катэгорыя, якой
адносна лёгка атрымоўваецца перажыць адзіночнае зняволенне, гэта ідэйна матываваныя людзі. То бок калі ў чалавека ёсць моцная ідэалагічная афіляцыя, будь ён пазіцыянуе сябе там як анархіст, як нацыяналіст ці проста рэвалюцыянер, калі ён разумее, што ягоныя пакуты маюць сэнс у гістарычнай і ў грамадскай перспектыве, канешне, ён не будзе адчуваць сябе такім адзінокім. Гэта адзначаў яшчэ Эрых Фром у сваёй працы «Бегства ад свабоды», што вельмі важныя гарызантальныя, жывыя, натуральныя сувязі асобы з асобай. Але калі чалавек знаходзіцца ў стане ізаляцыі, ён працягвае захоўваць гэтыя сувязі, таму што па факце яны існуюць толькі ў ягонай галаве. І можна, будучы ізаляваным фізічна, працягваць маральна заставацца ў кантакце з сваімі паплечнікамі, сябрамі па руху праз вось гэтую ідэалагічную афіляцыю, праз адчуванне датычнасці да агульнай справы. Яшчэ вельмі важны момант, які варта адзначыць, што чалавек, які патрапіў у адзіночку, вельмі важна не скаваць сябе за пабачаныя змены ў псіхіцы, не вешаць на сябе стыгму вар'ята, здурнелага, бо насамрэч змены ў псіхіцы – гэта натуральная з'ява, якую перажывае практычна кожны чалавек, проста ўсе па-рознаму, в залежнасці ад асаблівасцяў сваёй псіхікі. То бок я, пабываўшы ў адзіночцы у гарадзенскай крыта, я пераглядзеў сам асабіста сваё стаўленне да людзей з ментальнымі праблемамі, бо я зразумеў, што насамрэч гэта вельмі негатыўная стыгма, якую прыляпляе грамадства да гэтых людзей. Насамрэч ментальная хвароба гэта хутчэй як той самы пералом рукі ці нагі, то бок калі ў цябе зламаная нага, ты, канешне, не зможаш нармальна хадзіць. Але калі цябе змясціць у лякарню, гэты пералом управіць, накласці гіпс, потым ты можаш нават і 100-метроўкі бегаць і марафоны, і ты нічым не будзеш адрознівацца ад чалавека, якая нага не была зламаная. Трэба пра гэта памятаць і не вешаць гэтую стыгму на самога сябе. І самае важнае, канешне, як бы кепска не было, як бы доўга ты не знаходзіўся ў адзіночцы, як бы не падавалася перамога ці змены да лепшага аддаленымі, ніколі не можна губляць надзею. Бо менавіта з надзеяй можна выцерпець практычна ўсё. І па сваім уласным прыкладзе я ведаю, што калі ты верыш, калі ты па-сапраўднаму верыш у Бога, у тое, што сусвет табе дапамагае, у нейкае хаця б абстрактнае дабро і справядлівасць у гэтым свеце, дапамога табе можа прыйсці, і часцей за ўсё яна прыходзіць тады і з таго боку, з якога ты менш за ўсё чакаеш. Таму я усім вам раю захоўваць надзею, як бы цяжка вам не было, і памятаць, што праўда і справядлівасць абавязкова перамогуць. Дзякую вам вялікі за тое, што даслухалі да канца. З вами быў Мікола Дзедок. Калі ласка, падпісвайцеся на канал правой ініцыятывы, стаўце лайк гэтаму відэа, калі вам спадабалася тое, што вы пачулі, і калі вы хочаце, каб гэта пачула большая колькасць людзей. Дзякуй яшчэ раз за ўвагу.